А ці ведалі вы, што ў Шрэка ў мінулых частках не было дачкі з карымі вачыма? У двух хлопчыкаў вочы былі карымі, а ў Феліцыі блакітнымі. Але ў цізеры пятай часткі Шрэка з'яўляецца новы жаночы персанаж. Яго агучвае Зендая. Персанаж з карымі вачыма, які заве Шрэка бацькам. Няўжо адзін з сыноў Огра атрымаў у спадчыну праклён сваёй маці і ўначы ператвараецца ў жанчыну Огра? Пра гэта падрабязней мы даведаемся ў снежні 26-го года, калі адбудзецца рэліз мультфільма «Шрэк 5». Дарэчы, з яго выхадам атрымаецца, што мемы пра Шрэка – гэта канон у сусвеце Шрэка. Цікава, ці пабачым мы ў такім разе там спасылкі на кароткаметражку «Шрэк is love, Шрэк is life». Не гугліце і не дзякуйце. З вами Кіназніжка, за мікрафонам раптоўна Віталій Ляхновіч. Рыхтуйцеся да дозы навінаў са свету кіно і серыялаў. Хутчэй скочце з ложкай, басанож ляціце да паштовай скрыні. Вам пісьмо з Хогвартса, непасрэдна дырэктара школы магіі і чарадзейства Джона Літгоу. Hi, I'm John Lithgow. Амерыканскі акцёр пацвердзіў, што ён выканае ролю прафесара Альбуса Дамблдора ў новым тэлесерыяле па Гарры Потэру. 79-гадовы Літгоу у інтэрв'ю выданню Screen Rant прызнаўся, што прапанова сыграць легендарнага дырэктара Хогвартса стала для яго поўнай нечаканасцю. Я проста атрымаў тэлефонны званок падчас кінафестывалю Sundance, і гэта не было лёгкім рашэннем, бо я баюся, што гэтая роля вызначыць мяне на апошнім этапе майго жыцця. Але я вельмі ўзрушаны. Што цікава, Літгоу выказаў гатоўнасць прысвяціць гэтаму праекту цэлае дзесяцігоддзе. Я буду недзе 87-гадовым на вечарыне, прысвечанай заканчэнню здымак. Але я сказаў так. Джон Літгоу мае ўражальную кар'еру. Многія памятаюць яго па ролі ў сіткоме «Трэці камень ад сонца», за якую ён атрымаў 3 прэміі Эмі. Ён таксама быў двойчы намінаваны на Оскар у 80-х гадах, агучыў лорда Фарквада ў Шрэку і нядаўна атрымаў прызнанне за ролю Уінстана Чэрчылля ў серыяле «Карона». Апошняя роля, дарэчы, даказала, што ён выдатна валодае брытанскім акцэнтам, бадай што не галоўным патрабаваннем для ролі Дамблдора. Літгоу стане трэцім Дамблдорам у свеце Гарры Потэра, але першым для тэлеэкранаў. Вытворцы серыяла абяцаюць, што гэта будзе дакладная адаптацыя культавых кніг Джоан Роўлінг, якая расцягнецца на цэлае дзесяцігоддзе. Здымкі павінны пачацца ўжо гэтым летам, і цяпер актыўна ідзе набор акцёраў, асабліва на ролі 3 галоўных юных герояў. Пакуль ніякіх намёкаў на тое, хто гэта можа быць, але гэтым дзецям бліжэйшыя 10 гадоў будзе нясоладка. Што вы думаеце пра гэты выбар Дамблдора? Ці падыходзіць Джон Літгоу на ролю мудрага дырэктара Хогвартса? Чакаю вашых меркаванняў у каментарах, найцікавейшыя патрапяць у наступны відзік. Цудоўная навіна для аматараў містычных трылераў і прыхільнікаў творчасці Кіану Рыўза. Ужо мінула 20 гадоў з моманту выхаду фільма «Канстантін», які спачатку быў сустрэты даволі халодна крытыкамі і адкрытай варожасцю з боку фанатаў коміксаў. Бо Кіану Рыўз, які сыграў галоўную ролю, мякка кажучы, не вельмі падобны на бландзіністага брытанца з арыгінальных коміксаў DC. Але як гэта часта бывае, час усё расставіў на свае месцы, і цяпер Канстантін мае статус культавай стужкі. І што цікава, адным з самых актыўных прыхільнікаў працягу з'яўляецца сам Кіану. I would love to play John Constantine again from the Constantine. Great film. Love that. З 19-го года Рыўз адкрыта выказваў жаданне вярнуцца да ролі Джона Канстанціна, але толькі ў 22-м годзе Warner Brothers афіцыйна аб'явіла аб працы над сіквелам. З таго часу інфармацыі было няшмат, толькі каментары самого Кіану і рэжысёра Фрэнсіса Лоуренса, які таксама вернецца да працы над фільмам. І вось нарэшце Рыўз падзяліўся новай інфармацыяй. Праект «Канстантін 2» пачынае набываць рэальныя абрысы. Мы спрабавалі зняць гэты фільм больш за 10 гадоў, і нядаўна мы нарэшце сабралі гісторыю і прадставілі яе DC Studios. Яны далі дабро. Цяпер мы паспрабуем напісаць сцэнарый, паведаміў акцёр. Пра сюжэт Кіану пакуль маўчыць, але пацвердзіў, што сіквел будзе ў тым жа свеце, што і арыгінальны фільм. Мы не будзем адыходзіць ад гэтага, паабяцаў ён, жартаўліва дадаўшы, Джон Канстантін будзе падвяргацца яшчэ большым пакутам.
Застаецца толькі спадзявацца, што шлях ад сцэнарыя да экрана будзе не такі пакутлівы, як шлях самого Канстанціна ў пекла і назад. На жаль, у сераду ва ўзросце 39 гадоў пайшла з жыцця вядомая амерыканская актрыса Мішэль Трахтенберг, якую многія з нас ведаюць па ролях у культавых серыялах «Бафі. Змагарка з вампірамі» і «Пляткарка», а таксама фільме «Еўратур». Паліцыя Манхэттана паведаміла, што адрэагавала на экстраны выклік у сераду раніцай і знайшла Трахтенберг непрытомнай і без прыкмет жыцця у яе кватэры ў раёне Апер Уэст-Сайд. На жаль, актрыса была абвешчана мёртвай на месцы. Улады адзначаюць, што смерць не разглядаецца як падазроная. Мішэль Трахтенберг пачала сваю кар'еру ў 9гадовым узросце на канале Никелодеон. Але сапраўдную славу ёй прынесла роля Дон Саммерс, малодшай сястры галоўнай гераіні ў серыяле «Бафі. Змагарка з вампірамі». Крыніцы паведамляюць, што нядаўна Мішэль перанесла трансплантацыю печані, хоць дакладная прычына смерці не называецца. Па словах медыцынскіх экспертаў, 5гадовы паказчык выжывання пасля такой аперацыі звычайна перавышае 75%. Але ускладненні, на жаль, здараюцца. Калегі актрысы ўжо выказваюць свае спачуванні, апісваючы Мішэль як неверагодна разумную асобу, якая глыбока клапацілася пра сваю працу. Чым старэй мы становімся, тым больш акцёраў нашага дзяцінства страчваем. Нам застаюцца толькі добрыя ўспаміны пра талент, які дакрануўся да нашых сэрцаў. Дзякуй табе, Мішэль, за тыя эмоцыі і персанажаў, якіх ты нам падарыла. Спачывай з мірам. Як бы дзіўна гэта не гучала, але нават майстар заблытаных сюжэтаў, стваральнік Metal Gear і Death Stranding, гейм-дизайнер Хідеа Кадзіма быў збіты з панталыку тым, што адбываецца ў новым марвелаўскім фільме «Капітан Амерыка. Дзіўны новы свет». У сваім твітары ён напісаў, што паглядзеў фільм у IMAX. Ён заўважыў, што памятае, як новы капітан атрымаў шчыт у фінале, але як ён стаў новым капітанам, не зразумеў. Ці гэта таму, што я не глядзеў «Сокал» і «Зімовы салдат»? Разгублена пытае майстар. Гэта даволі іранічна, бо Кадзіма — чалавек, які стварыў гульні, дзе сюжэт уключае выношванне дзіцяці ў эфірным вымярэнні. Цяпер ён не можа разабрацца ў храналогіі кінакоміксаў. Гэта кажа даволі шмат пра бягучы стан кінасусвету Марвел. Што робіць гэты выпадак яшчэ больш цікавым, дык гэта тое, што Кадзіма амаль ніколі не публікуе крытычныя водгукі пра фільмы. Звычайна яго пасты ўпісваюцца ў адну з дзвюх катэгорый. Або ён у захапленні з квяцістымі сказамі, якія ўсхваляюць фільм і яго рэжысёра, або ён яго ненавідзіць. Кароткія паведамленні кшталту «Паглядзеў мадам Веб у кінатэатры». І ўсё, ні слова больш. Што тычыцца непасрэдна фільма, то пасля моцнага адкрыцця ён трымаецца адносна добра. Пакуль ідзе свой трэці уікенд у кінатэатрах. Нягледзячы на, у асноўным, негатыўныя водгукі і рэйтынг, чацвёрты фільм пра капітана Амерыку здолеў пераадолець $150 мільёнаў у ЗША і $300 мільёнаў ва ўсім свеце агулам. Вытворчы бюджэт дзіўнага новага свету склаў $180 мільёнаў, але гэта без уліку маркетынгавых выдаткаў. Некаторыя мяркуюць, што пасля працяглых пераздымак фактычны бюджэт будзе бліжэй да $300 мільёнаў. Нават калі гэта недакладна, да канца пракату фільму ўсё роўна будзе цяжка атрымаць значны прыбытак. Марвел не пацерпіць поўны правал. Ці будзе гэта дастаткова для Кевіна Файгі і кіраўніцтва студыі, вельмі малаверагодна. Агучаны ўладальнікі сумна вядомай прэміі «Залатая маліна», якая штогод адзначае самыя няўдалыя дасягненні ў кінематографе. Галоўнай антыгераіняй 45-й цырымоніі стала стужка «Мадам Веб», якая атрымала адразу 3 ганаровыя намінацыі. Найгоршы фільм 24-го года, найгоршая актрыса Дакота Джонсон і найгоршы сцэнарый. Гэта адзіны фільм, які сёлета стаў пераможцам адразу ў 3 катэгорыях. Вось гэта дасягненне, якое, мабыць, Марвел не будзе згадваць у сваіх прэс-рэлізах. Пасля такой колькасці малін Марвел давядзецца выпускаць не «Мадам Веб 2», а «Мадам Малінавае варэнне», каб неяк падсаладзіць гэтую горкую пігулку. Таксама адзначыліся фільмы «Джокер. Ваяцтва ўдваіх», «Без глазуры» і «Мегалаполіс», кожны з якіх атрымаў па 2 антыўзнагароды. «Джокер» быў узнагароджаны за найгоршую экранную пару Хакін Фенікс і Леді Гага. Што асабліва балюча, улічваючы, што першы фільм прынёс Феніксу Оскар. Асаблівай увагі заслугоўвае легендарны рэжысёр Фрэнсіс Форд Коппала, які атрымаў залатую маліну ў катэгорыі «Найгоршы рэжысёр» за сваю маштабную стужку «Мегалаполіс».
Да яго далучыўся акцёр Джон Войт, які атрымаў прызнанне як найгоршы акцёр другога плана ў гэтым жа фільме. Копала не толькі не пакрыўдзіўся на антыўзнагароду, але і публічна адрэагаваў на яе ў інстаграме. У сённяшнім абломку света, дзе мастацтва ацэньваецца, быццам гэта прафесійны рэслінг, я вырашыў не прытрымлівацца бессэнсоўных правілаў, устаноўленых індустрыяй, якая настолькі баіцца рызыкі, што, нягледзячы на велізарную колькасць маладых талентаў у сваім распараджэнні, не можа ствараць карціны, якія будуць актуальныя і жывыя праз 50 гадоў. На больш пазітыўнай ноце Памела Андерсон атрымала ўзнагароду адкуплення за ролю ў фільме «Апошняя танцорка». Гэта ўзнагарода для тых, хто аднойчы ўжо трапляў пад каток маліны, як Памела ў 96-м годзе, але адкупіўся сваім талентам і стаў паважаным акцёрам. Што вы думаеце пра гэтыя антыўзнагароды? Ці бачылі вы пераможцаў сёлетняй залатой маліны? Не забудзьцеся пакінуць сваё меркаванне ў каментарах, найцікавейшыя агучым у відзіку. Ну і не забывайце падтрымліваць беларускае, як гэта робяць патроны на Патрэоне. Усім ім пра мяне падзякі, пачуемся ў новых відэа на відзіку.